Добрый вечер, шановные глядачи. З вами Александр Кнырович и «Атмосфера». Лукашенку захотелось магаданских алмазов. Комитет Дзержконтролю не збираецца спыняцца. Цікавы ці неагонымі высілкамі падае доля малога бізнесу ў эканоміцы. Але хадзеі ўзламалі базу кліентаў рэсурсу Реалтбай. Пры гэтым беларуская гарэлка абагнала амерыканскую, але вось Шэнген можа падаражэць для беларусаў у разы. Запарце гарбаты, зарабіце канапку, сядьце як мага ямчэй і вазьміцеся за нешта, як мага мацней. Мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі! На гэтым тыдні Лукашенка сябраваў з Магаданам. Да нас з падарожным ветрам занесла тамтэйшага губернатара і чаго толькі яму не прапаноўвалі. І рыбу адтуль цігаць, і што-небудзь вырабляць з іхняга золата на нашым ювелірным заводзе ў Гомлі. І турызм. Так, заклікалі стомленых магаданцаў адпачываць у беларускіх санаторыях. З нашага ж боку прапаноўваліся харчы, мэбля і белазы. Маўляў, непарадак, чаго гэта ў іх там японскія ды амерыканскія машыны. А яшчэ будзем адкрываць мультыбрэндавы гандлёвы цэнтр, мо папрэ. Планаў было мноства. Хіба што не ў космосе разам збіраліся, але ўсё гэта віртуальнае хараство разбіваецца аб адную лічбу – 250 тысяч долараў. Менавіта столькі склаў тавараабарот паміж Беларусю і Магаданам у першым сёлетнім квартале. Не, я не памыліўся, не мільёнаў, менавіта тысяч долараў. А што так? Ну, разгарніце мапу. 7 тысяч кіламетраў і 8 гадзінаў лёту. Гэта калі наўпрост. Дарог туды няма, туды толькі самалётам ці морам. Таму і няма ніякага сэнсу вось у такім гандлі. А Афрыка, яна нам бліжэйшая. І марская рыба, мінтай, тараска і селядзец зусім не унікальны прадукт. Яна плавае і плавае бліжэй. І золата яны самі там у сябе перапрацоўваюць, непатрэбныя мы ім. І трэба памятаць, што магаданскі рэгіён у заняпадзе. Ён вымірае. У часы СССР там жылі 600 тысяч асобаў, а цяпер засталіся толькі 130 тысяч. Мілая падрабязнасць. Лукашенка прапанаваў губернатару Носаву стварыць супольнае прадпрыемства для апрацоўвання іхніх алмазаў. Так і казаў: «Эх, абарвём капеечную, Сярога, згаджайся, твае алмазы, моя агранка, зажывём». Губернатар дыпламатычна прамаўчаў. Рэч у тым, што няма ніякіх алмазаў у Магадане. Там ёсць золата, а алмазы яны ў Якуціі. Побач усяго нейкіх 1500 кіламетраў. Разабраўшыся з госцем з далёкага і халоднага Магадану, Лукашенка заняўся тымі, хто раней цалкам мог арганізаваць гаспадарнікам-штрафнікам працяглую выправу ў гэты самы далёкі горад. Ён правёў нараду з кантрольнымі структурамі і гэтак здзіўляўся. Цытата: «Намаганні правяральнікаў часта скіраваны менавіта на пошук недахопаў і выкарыстанне штрафных санкцыяў, а трэба было б на паляпшэнне вынікаў дзейнасці прадпрыемстваў. Нам не штрафы патрэбныя і пакаранне ці нейкія санкцыі, а паляпшэнне працы прадпрыемстваў». І далей. У перыяд збірання збожжавых ліпень-жнівень 22 года правяральнікі наведалі Аснежскае 49 разоў. У той час, як запісы ў кнізе уліку правяранняў зрабілі толькі двойчы. Вось як. Дзіўнае адкрыццё зрабіў. Віншуем. Нават у апытанні лаяльнага Дзяржаўнага інстытуту стратэгічных даследаванняў прадпрымальнікі называюць галоўнай праблемай менавіта вялікую колькасць правяранняў. Ну і яны ж, правяральнікі, у нас проста так не ходзяць. Кожнае правяранне мусіць скончыцца вынікам, загадам, штрафам ці крымінальнай справай. І пра гэта ведае кожны прадпрымальнік. Чаму? Таму што менавіта так пабудаваная сістэма. Акрамя вось гэтай нарады ў Лукашэнкі, прысвечанай чарговаму указу, што мусіць палепшыць жыццё прадпрыемстваў, на гэтым жа тыдні кіраўнік камітэту дзяржаўнага кантролю таварыш Герасімаў распавядаў пра сваю паспяховую дзейнасць беларускаму нібыта парламенту. Кантралёраў у Беларусі, вядома, шмат. На любой стратэгічнай нарадзе ад сельскай гаспадаркі да уступнай кампаніі ВНУ вы, дарагія гледачы, можете назіраць, як стаяць на зважай. І пракуроры, і міліцыянты, і чыноўнікі з выканкамаў і профільных міністэрстваў, і, вядома, супрацоўнікі КДБ. І бяруць пад казырок,
і нешта там упарта записваюць у блакноты, і ўсе мусяць прыкласці намаганні, каб правяраць і кантраляваць дзень і ноч. І намагання, вядома, прыкладаюцца. Ды так, што раз на 10 гадоў Лукашенка выяўляе, што кіраўніцтва прадпрыемству паловы свайго працоўнага часу не працуе, а робіць справаздачу, рыхтуе паперкі, ходзіць на допыты, тлумачыцца і атрымлівае часам вымовы, часам штрафы, а часам і крымінальныя справы. Нават не часам, рэгулярна. І тады ён са словамі «Ды хто ж гэта ўсё нарабіў? Вы што, здзекваецеся?» пачынае пісаць новыя указы, робіць выгляд абаронцы прадпрыемстваў. Ну, як можа. Але гэтыя крыкі не могуць змяніць галоўнага. Усе ўдзельнікі да іх нарадаў разумеюць ягоную псіхалогію. Калі ён чуе, што нехта недзе неэфектыўна працуе, што наклалі чарговыя штрафы, а то і пасадзілі, толькі тады ён задаволены. Бо ў ягоным свеце ўсе падначаленыя – гэта гультаі і злодзеі. З імі толькі так і трэба. І ўсё ідзе на новае кола. Што ж такое камітэт дзяржаўнага кантролю? У нармальнай дзяржаве існуюць структуры з аналагічнымі функцыямі. Яны сочаць за выдаткоўваннем дзяржаўных бюджэтных сродкаў, аналізуюць эфектыўнасць, уносяць рацыяналізатарскія прапановы. Такую функцію выконвае падліковая палата ў Расіі, але ў іншых краінах, цалкам капіталістычных, часта ёсць такія органы. Праўда, звычайна, яны падпарадкаваны парламенту. Гэта ж ён дзеліць бюджэтныя грошы. І ў нас было так, але толькі да 96-го года. А потым, вы ведаеце, што здарылася потым. З таго часу ў нас гэтая структура падпарадкаваная самому галоўнаму кантралёру. І функцыя яе выходзіць далёка за межы кантролю выдаткоўвання бюджэтных сродкаў. Давайце паглядзім, як кіраўнік гэтага ведомства рабіў справаздачу за леташні кантроль гандлёвых аб'ектаў. За год праверылі больш за 1100 гандлёвых аб'ектаў. Парушэнне правілаў гандлю, санітарных нормаў выяўлена ў кожнай другой, цэнаўтварэння ў кожнай 8-й краме. Каля 300 гандлёвых аб'ектаў рэалізоўвалі тавары, што не адпавядалі патрабаванням заканадаўства адносна маркіравання і бяспекі. Правапарушальнікам накіравана 558 рэкамендацыяў наконт ліквідацыі парушэнняў і недахопаў. За грубае парушэнне прыпынілася дзейнасць 53 гандлёвых аб'ектаў. Чаго не стае? Правільна, сумы спагнаных грошай. Раней яны выхваляліся гэтымі сумамі, цяпер забаранілі, а то неяк ужо вельмі выглядала на тое, што менавіта штрафы і ёсць галоўнаю мэтаю, як і крымінальныя справы. Як вам вось такая справаздача? Працуюць людзі? А не гош. А скажыце, якія з гэтых паказнікаў адносяцца да эфектыўнасці выкарыстання бюджэтных сродкаў? Як вы лічыце? Ніякія. Гэта справаздача ў налепшым выпадку Міністэрства гандлю, у горшым, нейкай мясцовай інстанцыі. Ніякага сэнсу у дадатковым ведамстве няма. Яны проста лішнія. Калі б мы хацелі мерыць эфектыўнасць выкарыстоўвання дзяржаўных грошай, якія паказнікі мы вывучалі? Укладанне, створаныя працоўныя месцы, гандлёвы абарот, прыбытак, суадносіны ўласных і пазыковых сродкаў. І ўсё гэта у параўнанні з прыватнымі кампаніямі або з сярэднімі ў галіне. Гэта быў бы аналіз. Але ж гэта зусім іншая праца. Але калі б толькі гандаль. Зазірнуўшы на сайт ведомства, можна пабачыць, што яно чым толькі не займаецца. І даўгабудамі, і змаганнем з заробкамі ў канвертах, і ўзроўнем цэнам. І вось, у той жа справаздачы таварыш Герасімаў разважаў з выглядам знаўцы пра тое, як неправільна працуюць мабільныя аператары. Але адкуль ён ведае? Даўгабуды – гэта або Мінбуд, або мясцовае аддзел інвестыцыяў і будавання. Заробкі ў канвертах – гэта крымінальнае злачынства, гэта да падатковай і да міліцыі. А цэны? Цэны яны ж не кантралююць. Інфляцыя ж у 2,5 разу вышэйшая, чым у Еўропе. Гэта ж відавочна. А тарыфы мабільных аператараў – гэта задача антыманапольнага ведомства. Ва ўсіх краінах уж занадта мала аператараў і занадта лёгка ім дамовіцца паміж сабой. Не, ва ўсіх гэтых пералічаных галінах няма працы для камітэту дзяржкантролю. Гэта непатрэбная, бессэнсоўная структура, якая, дзякуючы ілюзіям Лукашэнкі, нацягнула на сябе кучу функцыяў і проста робіць сур'ёзны выгляд.
ну і дапамагае даіць прадпрымальнікаў. Ведаеце, як было са мною? Праз 10 месяцаў пасля арышту КДБ зразумела, што ім патрэбныя хаця б нейкія доказы падатковага злачынства, што тэрмін выходзіць, а нічога няма. І проста напісала ў камітэт дзяржкантролю паперу: яны злачынцы, правядзіце правяранне. І КДК проста палічыў нібыта нанесеную шкоду. І калі на судзе я 1,5 дня мучыў пытаннямі правяральніцу: дык што ж мы парушылі? Якія законы? Яна нарэшце прызналася: я не ведаю. Мне ў КДБ сказалі, і вось я палічыла. Вось такі ўзровень экспертнасці. Гэты таварышы кожны дзень наносяць вялікую шкоду прадпрымальнікам, эканоміцы, а значыць і беларусам. Але гэта тэма для іншых выпускаў. Працягнем з навінамі. Доля малога і сярэдняга бізнесу ў эканоміцы Беларусі скарацілася. Ну, вы ж не здзівіліся. Доля ў ВУБ краіны за 23 год склала 25,2%. У 22 годзе было 26,6%. І больш за ўсё пацярпелі, вядома ж, індывідуальныя прадпрымальнікі. Сёння іх внёсак усяго 2,2%. І гэтая доля працягвае скарачацца. Беларусь пашырыла спіс спажывецкіх тавараў, забароненых да завозу з блізкіх, але цяпер зусім недружалюбных краінаў. Гэта такі спосаб страшнай помсты за ўведзеныя абмежаванні. Цяпер беларусы не змогуць купіць польскіх матрасаў, літоўскіх лядоўняў і эстонскіх галаўных убораў. Не магу сабе ўявіць, што гэта за яны. Ну і заадно з дыванамі з Чэхіі і зубной пастай з Латвіі таксама пачнуцца перабоі. Для тых, хто цікавіцца, Беларусь у 23 годзе купіла тавараў з Літвы крыху меней, чым на $2 мільярды. Гэта каля 4% іх экспарту. У статыстыцы астатніх пералічаных краінаў Беларусі фактычна не відаць. Зламыснікі ўзламалі базу рэсурсу Realtbuy і атрымалі доступ да асабістых дадзеных 900 000 кліентаў. Як паказвае жыццё, сёння ад такого злому не застрахаваны і КДБ, што ўжо казаць пра камерцыйныя прадпрыемствы. Кампанія звярнулася ў профільныя органы і папярэдзіла карыстальнікаў, прапанавала змяніць лагіны і паролі на ўсялякі выпадак. Шэнген для беларусаў можа падаражэць у некалькі разоў, да 180 евро. Пакуль гаворка ідзе толькі па падаражэнні на 12%. Інфляцыю, павелічэнне выдаткаў, гэта значыць, віза можа каштаваць каля 40 евро. Але ў перспектыве, калі будзе вызначана, што Беларусь недастаткова супрацоўнічае з еўразвязам у пытанні рэадмісіі, то бок з прыёмам назад і ўласных грамадзянаў, і тых, хто праехаў праз тэрыторыю Беларусі ў еўразвяз. Дык вось, калі будзе вызначана, што Беларусь не супрацоўнічае, не прымае умоваў еўразвяза, цана візы можа быць адразу ўзнятая ў некалькі разоў. А беларуская гарэлка абагнала амерыканскую ў продажах. Праўда, пакуль толькі ў Кітаі. Гэта заўважыў рэсурс Майфін. Калі ў першым леташнім квартале Беларусь была 6-ю з аб'ёмам продажу 66 мільёнаў, то сёлета ўжо 5-я з паказнікам $157 мільёнаў, што вышэй, чым у ЗША і Польшы. Лідар тут Швецыя – $2 мільярды 400 мільёнаў. І таксама рост у 2,5 разу. А хто ж вышэйшы за нас? Францыя, Вялікая Брытанія, Расія, вядома, і Латвія. Менавіта там вырабляецца гарэлка сталічная. Вось такі парадокс. Палізневоленая Паліна Шарэнда-Панасюк ізноў не выйшла з калоніі па заканчэнню тэрміну пакарання. Ужо ў 3-й раз. Яе зноў абвінавацілі паводле 411 артыкулу Крымінальнага кодексу. Гэта страшны артыкул. Ён дазваляе трымаць чалавека ў турме бясконца. Ён называецца злоснае непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі. І ў выпадку з Паліною максімальны тэрмін пакарання 1 год за 1 раз. На маіх вачах людзей у калоніі судзілі паводле гэтага артыкулу і дадавалі тэрмін. Звычайна гэта адбывалася ў дачыненні тых, хто наўмысна шоў на гэта. Але каб такая захада выкарыстоўвалася двойчы, а тым больш тройчы, такога я не бачу. А бачыў я многае. Гэта катаванне. Гэта ўдасканалены садызм дзяржавы ў дачыненні ўласнай грамадзянкі. Жанчыны, маці. Памятайце гэтае, з жанчынамі я не ваюю.
Няма. Няма ніякіх межаў, няма правілаў, няма маралі. Толькі прага ўлады і страх. 21 траўня дзень палітвязняў Беларусі. І нават калі мы не можам ім дапамагчы цяпер, давайце памятаць пра іх. І давайце памятаць, дзеля чаго я вяду гэтае выданне і дзеля чаго вы яго глядзіце. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Ахмярович. Убачымся праз тыдзень.